У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Сьогодні ми, так як самаранка з сьогоднішнього Євангелія, приходимо шукати криниці воды, якая будзе наталяць наш фізічны і духоўны голад. І таму прыходзім на сустрэчу з Езусам Христом падчас гэтай Эўхарыстыі, падчас гэтай святой імшы з намі моляцца і ўпрыгожваюць гэтую літургію нашыя госці з парафіі святого Францішка ў вёсцы Копішча Мінскага раёна. Пасля імшы заахвочваем застацца, паслухаць тыя музычныя творы, якія выканаюць нашыя дарагія госці. Сённяшнія ахвяраванні, якія збіраем падчас імшы, прызначаюцца на патрэбы арганізацыі «Карітас», як заўсёды ў трэцюю нядзелю Вялікага посту. Дзякуем Пану Богу падчас гэтай імшы за малітоўныя групы ў нашым касцёле і молімся ў інтэнцыі членаў ружаў Маці Божай Суцяшэння і Маці Божай з Люрд, за іх сем'і, за хворых членаў з гэтых ружаў, а таксама просім Божага валадарства за памерлых членаў жывога ружанца. Молімся ў інтэнцыі Аксаны Валацько з нагоды дня нараджэння. Дзякуем Пану Богу за дар жыцця і атрыманыя ласкі і пра заступніцтва святой сям'і. Просім для яе здароўя духоўнага і цялеснага, узмоцненай веры і надзеі, дароў Духа Святога, а таксама благаслаўлення для яе сям'і. Просім Божага благаслаўлення апекі Божай Маці, дароў Духа Святога, здароўя для Івана Філіповіча з нагоды дня нараджэння. Просім Божай ласкі, апекі Багародзіцы і слугі Божага Айца Фабіяна, хутчэйшага выздараўлення для Геннадзія Нягоцька, дароў Духа Святога для урачоў. Дзякуем Богу за выслуханыя просьбы і атрыманыя ласкі для Чэслава, дзякуючы за добры зыход аперацыі. Просім таксама за нашых памерлых. Просім Божага валадарства для біскупа Казіміра Велікасельца у 30-й дзень пасля смерці, за памерлую Валянціну Дзям'янка, Валянціна і Тамару Шэйна, усіх памерлых сем'яў Шэйна, Ангейка Ярчак, для Тацяны Гузарэвіч. Просім за памерлых Божага валадарства для Стефаніі, Вітольда, Часлава Качановіч, усіх памерлых сям'і Качановіч, Яніну і Івана Акуліч. А каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага.
Молимся. Божа крыніца усялякая милосердности и добрыні Ты нам даў, як лекі ад граху, пост, молитву и добрые учинки. Спагадна прими признание ў нашей слабости, а калі мы падаем под цяжарам нячыстага сумлення, няхай заўсёды падымае нас Твоя милосердность. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твоего Сына, які з Тобой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Читання книги Зыходу. У тыя дні народ прагнуў вады і наракаў на Майсея, кажучы: «Навошта гэта ты вывеў нас з Егіпта, каб замучыць нас смагаю і дзяцей нашых, і статкі нашыя?» І ўсклікнуў Майсей да Пана, кажучы: «Што зраблю я гэтаму народу? Яшчэ крыху і ўкамянуюць мяне». И сказал Пан Майсею: «Пройди перед народом, и возьми с собою некоторых со старейших Израиля, и кий твой, яким ударил ты Нил, возьми в руку твою и иди. Вось я стану перед тобою на скале в Горебе, и ты ударишь у скалу, и выйдзе з яе вода, и народ будзе пить». И зрабіў так Майсей на вачах старейшин Израиля, и назвал тое месца Масса і Мерыба з прычыны сваркі сыноў Ізраіля і выпрабавання імі Пана, калі казалі: «Ці ёсць Пан сярод нас, ці няма?» Гэта Слово Божие. Будьте жорсткими сердцы ваши, не робите жорсткими сердцы ваши. Придите, заспеваем Пану, ускликнем Богу, скале нашего збавлення, станем с подякою перед обличчям Ягоным, у песнях ускликнем Яму. Не робите жорсткими сердцы ваши. Придите, поклонимся и упадем, укленчим перед Паном, які нас створив, бо Он наш Бог, а мы народ Ягоной паши и овечки Ягоной руки. Не робите жорсткими сердцы ваши. О, каб вы послухали сёння Ягоны голос, не робите жорсткими сердцы ваши, як у Мерибе, як на пустыні у день Массы, где мяне спокушали айцы вашыя, выпрабоўвалі мяне, хоть и бачили справы мои. Не робите жорсткими сердцы ваши. Читание послания святого апостола Павла до римлянаў. Браты, апраўданыя паводле веры, мы маем мир с Богом праз Пана нашего Иисуса Христа,
праз якога, дзякуючы веры, мы атрымалі доступ да той ласкі, у якой трываем, і мы ганарымся надзеяй на славу Божую. А надзея не асароміць, таму што любоў Божая вылілася ў сэрцы нашае праз Духа Святога, які дадзены нам. Калі мы былі яшчэ слабымі, Христос у вызначаны час памёр за бязбожных, бо наўрад ці нехта памрэ за праведніка. Можа, за добрага чалавека нехта і адважыцца памерці. Бог даказвае сваю любоў да нас тым, што Христос памёр за нас, калі мы былі яшчэ грэшнікамі. Гэта Слова Божае. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Пане, Ты сапраўдны, Збаўца свету, дай мне живой воды, каб на мне прагнуть. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. У той час прийшов Єсус у самарійський город, званий Сіхар, близько до наділу землі, який дав Якуб сину своєму Юсафу. Была там студня Якуба. Езус жа стомлены дорогой сеў пры студні, было каля 6 гадзіны. Вось прыходзіць жанчына з Самарыі зачарпнуць вады. Езус кажа ёй: дай мне піць. Вучні ж ягоныя адышлі ў горад купіць ежы. Жанчына-самаранка кажа яму: як ты, юдэй, просіш піць у мяне самаранкі, бо юдэі не маюць зносін з самаранамі. Езус сказаў ёй адказ: калі б ты ведала дар Божы і хто кажа табе: дай мне піць, то сама прасіла б у яго, і ён бы даў табе жывой вады. Жанчына кажа яму: пане, у цябе і зачарпнуць няма чым, а студня глыбокая, адкуль жа ў цябе вада жывая? Няўжо ты больше ад айца вашага Якуба, які даў нам гэтую студню, і сам з яе піў, і дзеці яго, і статкі яго? Езус сказаў ёй у адказ: кожны, хто п'е гэтую ваду, зноў запрагне, а хто будзе піць ваду, якую я дам яму, не запрагне навекі, але вада, якую дам яму, стане ў ім крыніцай вады, якая цячэ ў жыццё вечнае. Жанчына кажа яму: дай мне гэтай вады, каб я не мела больш прагі і не прыходзіла сюды чэрпаць. Пане, я бачу, што ты прарок. Бацькі нашыя пакланяліся на гэтай гары, а вы кажаце, што месца, дзе трэба пакланяцца, у Ерусалеме. Езус кажа ёй: павер мне, жанчына, што надыходзіць час, калі ні на гэтай гары, ні ў Ерусалеме будзеце пакланяцца айцу. Вы пакланяецеся таму, чаго не ведаеце. Мы пакланяемся таму, што ведаем, бо збаўленне ад юдэяў. Але надыходзіць час, і цяпер ужо ёсць, калі праўдзівыя вызнаўцы будуць пакланяцца айцу у духу і праўдзе. І такіх вызнаўцаў шукае сабе айцец. Бог ёсць духам, і тыя, хто пакланяецца яму,
павінны пакланяцца ў духу і праўдзе. Жанчына кажа яму: «Я ведаю, што прыйдзе Месія, які завецца Христом. Калі ён прыйдзе, абвесціць нам усё». Езус кажа ёй: «Гэта я, які гавару з табою». Шмат самаранаў з горада гэтага паверыла ў яго, дзякуючы слову жанчыны, якая сведчыла, кажучы: «Расказаў мне ўсё, што я рабіла». Таму, калі прыйшлі да яго самаране, прасілі яго застацца з імі, і ён заставаўся там 2 дні. І яшчэ больш людзей паверыла, дзякуючы слову ягонаму. А жанчыне казалі: «Мы верым ужо не дзеля твайго апавядання, бо мы самі пачулі і ведаем, што ён сапраўды збаўца свету». Гэта слова Пана. Калі ласка, прысядзьце, паслухаем пасланне біскупаў на нядзелю Карітас. Касцёл, калі хоча належаць Хрысту, павінен быць касцёлам благаслаўленняў, касцёлам, які дае месца малым і крочыць, як убогі з убогімі, месцам, дзе яны маюць прывілеяванае становішча. Папа Леў XIV. Паважаныя святары, кансакраваныя асобы, дарагія браты і сёстры ў Хрысце. Традыцыйна 3-я нядзеля Вялікага посту ў каталіцкім касцёле ў Беларусі адзначаецца як нацыянальны дзень Карытас. З гэтай нагоды канферэнцыя каталіцкіх біскупаў Беларусі, як і штогод, скіроўвае сваё пасланне да вернікаў, перадусім выказваючы падзяку ўсім тым, хто сваёю малітваю, служэннем, ахвярамі і справамі міласэрнасці прычыняецца да справы падтрымкі і дапамогі найбольш патрабуючым нашым братам і сёстрам. У Божым слове, якое чуем у гэтую нядзелю, выразна гучыць заклік патрабуючага чалавека: «Дай мне піць», скіраваны да Бога. Гэта заклік, які адлюстроўвае найглыбейшую прагу людской натуры, якая, паводле словаў святога Аўгустына, не знойдзе спакою, пакуль не спачне ў Богу. Але перш, чым сэрца чалавека зможа адкрыцца на Бога і яго праўду, яно патрабуе заспакоіць неабходныя жыццёвыя патрэбы. У выпадку людзей з абмежаванымі магчымасцямі, хворых, састарэлых, інвалідаў, малазабяспечаных сем'яў, гэтай справе служыць, між іншым, дабрачыннасць, якую касцёл рэалізуе праз добра вядомую нам структуру Карытас. Аднак дзейнасць гэтай арганізацыі – гэта не справа толькі некалькі вызначаных да гэтага чалавек. Гэта агульная місія касцёла, а таму і кожнага з нас. 95-й псальм, якім молімся ў сённяшняй літургіі, заклікае: «Не рабіце жорсткімі сэрцы вашыя». Гэты заклік датычыць не толькі даверу да Бога, але і адкрытасці на патрэбы бліжняга. У апостальскай адгартацыі «Дилексите» «Я полюбіў цябе» папа Леў XIV прыводзіць выказванне доктара ласкі святога Аўгустына, якое ён уклаў у вусны Пана: «Я атрымаў зямлю, дам неба, атрымаў часовыя даброты, аддам вечныя даброты, атрымаў хлеб, аддам сваё жыццё. Мяне гасцінна прынялі ў доме, але я дам дом. Мяне наведалі ў хваробе, але я дам здароўе. Прыйшлі да мяне ў вязніцы, але я дам свабоду. Хлеб, які далі маім убогім, ужо спажыты, але хлеб, які я дам, не толькі насыціць вас, але ніколі не скончыцца». І далей папа кажа: «Усемагутны не дазваляе пераўзысці сябе ў шчодрасці да тых, хто служыць яму у найбольш патрабуючых. Чым большая любоў да бедных, тым большая ўзнагарода ад Бога». Пацверджанне таму зноў жа знаходзім у сённяшніх літургічных чытаннях, дзе Бог не толькі заспакоўвае прагу габрэяў у пустыні, але разам з дарам Святога Духа даказвае сваю любоў да нас тым, што Хрыстус памёр за нас,
калі мы былі яшчэ грэшнікамі. Яскравым прыкладам служэння ўбогім, ажно да атаясамлення з імі, у гісторыі касцёла служыць асоба святога Францішка з Асізі. Сёлета прыпадае 800-гадовы юбілей яго адыходу ў вечнасць. З гэтай нагоды папа Леў XIV абвясціў 2026 год годам святога Францішка. Ва ўзгаданай вышэй адгартацыі папа кажа пра святога з Асізі. Прыняўшы ўбоства, ён хацеў наследаваць Хрыста убогага, голага і ўкрыжаванага. Францішак заснаваў не арганізацыю сацыяльнага абслугоўвання, а евангельскую братэрскую супольнасць. У бедных ён бачыў братоў і жывыя вобразы пана. Ягонай місіяй было прабыванне з імі з-за салідарнасці, якая пераадольвала адлегласці, з-за любові, якая ўмела спачуваць. Убоства Францішка – гэта неад'емная частка адносінаў. Яно падштурхоўвала яго стаць бліжнім, роўным, нават меншым. Яго святасць вырасла з пераканання, што па-сапраўднаму прыняць Хрыста можна толькі праз шчодрае прысвячэнне сябе братам. Таму у асобе святога Францішка мы і сёння маем вымоўны і актуальны прыклад служэння і святасці, здольнай супрацьстаяць выклікам і сапсаванасці свету. Юбілей – гэта час надзеі, прызначаны дапамагчы людскому сэрцу здабыцца на прабачэнне і міласэрнасць, а грамадству убачыць перспектыву іншага, больш справядлівага размеркавання багаццяў. Дзейнасць дабрачыннай арганізацыі «Карытас» ахоплівае ўсіх людзей, якім патрэбна дапамога, незалежна ад іх паходжання і канфесіі. У гэтым яна імкнецца найлепшым чынам рэалізаваць заклік Хрыста. Тое, што вы зрабілі аднаму з гэтых братоў маіх меншых, вы мне зрабілі. Час Вялікага посту – гэта добрая нагода, каб яшчэ раз прыняць гэтыя словы блізка да сэрца. Абяцаючы застацца з намі ва ўсе дні аж да сканчэння веку, Езус застаецца з намі асаблівым чынам у людзях церпячых, самотных і пакутуючых. Спрабуйма адкрываць для сябе гэтую прысутнасць і служыць у такіх людзям Пану. Сёння Карытас выказвае шчырую падзяку усім неабыякавым людзям, усім тым, хто сваёй малітваю, служэннем і ахвярнасцю прычыняецца да справы міласэрнасці ў касцёле і заклікае вас, паважаныя святары, кансакраваныя асобы, дарагія вернікі, фармаваць свае сэрцы для служэння, напаўняючы іх самаахвярнай любоўю. Словы шчырай удзячнасці кіруем таксама ўсім кіраўнікам і супрацоўнікам Карытасу Беларусі, як нацыянальнага, так і дыяцэзіяльных Карытас нашага касцёла, святарам і свецкім асобам. Немагчыма зараз ахапіць адным позіркам усёй працы, здзейсненых і трываючых праектаў, за якімі стаіць самаадданая і ахвярная праца людзей, якія відам сваёй дзейнасці абралі міласэрнасць. Дзякуючы за іх служэннем, праз якое касцёл і сёння выконвае сваю місію абвяшчэння Хрыста праз дапамогу бедным і пакрыўджаным, жадаем ім няспыннага паглыблення асабістай сувязі з нашым збаўцам, які не для таго прыйшоў, каб яму служылі, але каб служыць і аддаць жыццё сваё для адкуплення многіх. Няхай час Вялікага посту адновіць нашыя сэрцы і ўчыніць іх чулымі на патрэбы бліжняга чалавека, каб велікодныя святы мы маглі сустрэць як адна вялікая сям'я, у якой ніхто не адчувае сябе адкінутым і самотным, але прынятым і адораным надзеяй на ўваскрасенне. З пажаданнем плённага часу Вялікага посту, а таксама актыўнага ўдзелу ў справах міласэрнасці, ад усяго сэрца благаслаўляем у імя Айца і Сына і Духа Святога. Каталіцкія біскупы Беларусі. Зараз устанем і вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога. Перед усімі веками, Бога от Бога
теля нас, людей, и теля нашего восхваления, священного неба, и утелился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрепованный сам за нас, пред Понтием Пилатом, был замучен и похован, и на третий день воскрес по Богу и взошел на небо, сидит праведный Отца, и снова придет в Папе, судить живых и больных, и Его царству не будет конца. Верую в Духа Святого, Пана и Животворцу, и Христа Христа и Сына походить, якому разом с Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, и промовляет веру в один святый католический и апостольский костел, признаем один крест для отпущения грехов и чекаю воскрешения померных и життя вічного в будущем свете. З удзячнасцю за дар веры і за ласку святого Хросту узнесем наши молитвы до Бога. Молимся за святый костел, каб он нес людям Божие пробачение и надею на новое житье. Тебе просим. Молимся за христианские семьи, каб яны заховывали верность Богу и Евангелию. Тебе просим. Молимся за людей, які адвярнуліся ад Бога, каб яны прынялі Яго слова і атрымалі ласку навяртання. Тебе просим. Молимся за тых, хто ў хуткім часе прыме сакрамент Хросту, каб Христу шчодра адарыў іх сваімі ласкамі. Тебе просим. Молимся за тых, дзякуючы каму мы прыйшлі да веры, каб Бог узнагародзіў іх і адарыў сваім благаслаўленнем. Тебе просим. Молимся за нас, тут прысутных, каб мы годна падрыхтаваліся да сустрэчы з уваскрослым Панам у вечнасці. Тебе просим. Молимся за жанчын, каб у сваім жыцці пераймалі прыклад Богородицы. Цябе просім. Дзякуем Богу за малітоўныя рухі ў нашай парафіі. Молимся ў інтэнцыі членаў ружаў Маці Божай суцяшэнні, Маці Божай з Люрд, за іх сем'і, за хворых членаў з гэтых ружаў і за ўсіх, хто адышоў да вечнасці. Цябе просім. Просім здоров'я Божага благословення для Оксаны Володько, Івана Філіповича, Геннадія Нягоцька, а таксама дзякуем за атрыманыя ласкі, просім далейшага благословення для спадара Чеслава. Цябе просім. Даручаем доброму Богу памерлых біскупа Казіміра Великасельца ў 30-й дзень пасля смерці, Валянціну Дзям'янка, Валянціна і Тамару Шейна, усіх памерлых сем'яў Шейна, Ангейка, Ярчак, для Тацяны Гузарэвіч, для Стефаніі Вітольда Часлава Качанович, усіх памерлых з сям'і Качанович, Яніну і Івана Акуліч. Цябе просім. Добры Божа, выслухай нашыя малітвы праз Хрыста, Пана нашага.
освіті нам у темри, серце прагнуть любові Твою. Молитеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Милосердный Боже, праз гэтую ахвяру очисти нас от правинаў. Ласкаво просим Тебе, дай нам силы, каб мы охвотно пробачали братам нашим, праз Христа Пана нашага. Пан з вами. У гору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ён, калі прасіў самаранку падаць вады, ужо адарыў яе ласкаю веры. І так горача жадаў, каб яна жыла ў веры, што запаліў яе сэрцы полымя Божай любові. Таму і мы дзякуем Табе і разам з анёламі праслаўляем Тваю моц, усклікаючы.
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам, па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Іосіфам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юсафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, осмеливаемся казать.
Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Перадайте ближнему знак супокою. Супокой Тебе.
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру ягоную.
Молимся. Пане наш Боже, уже на землі Ты даешь нам хлеб евхаристичный, як задаток хвалы небесной. Покорно просим Тебе, каб плён гэтай таямницы праяўляўся ў наших учынках, праз Христа Пана нашага. Святый Архангеле Михале, калі ласка, прысядзьце, паслухайце аб'явы. Сёння ў трэцюю нядзелю Вялікага посту ў каталіцкім касцёле у Беларусі адзначаецца Нацыянальны дзень Карітас. Зборы ахвяраванняў прызначаюцца на гэты дзень на гэтую дабрачынную арганізацыю. Пры ўваходзе вы бачыце аформленую выставу з вырабамі нашых валанцёраў, якія запрашаюць да ўдзелу ў акцыі «Велікоднае святло». Можна прыносіць свае вырабы і набываць прапанаваныя. У панядзелак і сяраду святая імша ў нашым касцёле ў 9 гадзін раніцай, у аўторак у 9:18, у чацвер 9:18. Падчас вячэрняй святой імшы молімся пра заступніцтва слугі Божага айца Фабіяна, парэшткі якога знаходзяцца ў нашым касцёле. Інтэнцыі можна пакінуць у скарбонцы побач з рэліквіярыем ці на століку перад лаўкамі. У пятніцу 3 імшы ў 9:30 і пасля крыжовага шляху, які пачнецца ў 18 гадзін. У суботу імша, як заўсёды, ў 9 гадзін раніцы і ў 19 ужо з нядзелі. У нядзелю імша ў Стоўбцах у 11 гадзін і ў 18, у Ацэдзе ў 9 гадзін раніцай, у Новым Свержні ў 13 гадзін, у Жацераве а 16 гадзіне. З пастырскімі наведваннямі ксёндз Ігар у панядзелак павінен быць у Задвор'і і Слабадзе. Я наведаю Заямнае, Сцяцкі, Сцяцкі 2. На гэтым пастырскія наведванні заканчваюцца. Калі каго прамінулі, хто хацеў бы прыняць святара, звяртайцеся па адпаведных кантактах. У сераду яшчэ можна завітаць да тых, каго, магчыма, прапусцілі. Захвочваем запрашаць святара да людзей хворых і састарэлых, якія не могуць прыйсці ў касцёл на споведь велікодную і каб прыняць святую камунію. Удзячныя за ахвяраванні на арганы патрэбы парафіі. У ларку ёсць яшчэ спалучаны першы, другі нумар часопіса «Аве Марія». Запрашаем усіх жадаючых, асабліва дзяцей і моладзь, у наш парафіяльны хор. Рэпетыцыі адбываюцца ў суботу а 18 гадзіне. Пасля святой імшы, пасля благаслаўлення, нашыя госці яшчэ выканаюць некалькі твораў, таму, калі ласка, не разыходзьцеся, і малітоўным чынам будзем разважаць над пакутамі Езуса Хрыста і рыхтаваць сваё сэрца да свята Вялікадня. А зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. Схіліце галовы на благаслаўленне. Божа наш Ойча, накіровай сэрцы Тваіх верных і міласціва адорвай ласкай усіх Тваіх слугаў, каб яны маглі споўніць усе Твае запаведзі, прабываючы ў любові да Цябе і да бліжніх, праз Хрыста Пана нашага. Благаслаўленне ўсемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Ідзіце ў супакоі Хрыста.
Можа, ўцёк ужо?